Хрысціянскі свет пачынае адзначаць Вялікдзень. Напярэдадні вялікае свята сустрэлі каталіцкія вернікі. Ва ўсім свеце для іх уваскрэсенне Хрыстова лічыцца самым галоўным. У гэтым годзе ў гонар тысячагоддзя Брэста Белтэлерадыёкампанія ўвечары суботняга дня вяла прамую трансляцыю велікоднага богаслужэння з Брэста з касцёла Уздвіжання Святога Крыжа. Сапраўды благаслаўлёная ноч, бо толькі яна была годною ведаць час і гадзіну. Святочныя набажэнствы адбыліся і раніцай Вялікдня. Вялікае ўваскрэсенне Хрыста – гэта і наша ўласнае ўваскрэсенне. Я сёння хачу прывітаць усіх словамі Яна Златавуста, якія прагучалі вельмі многа стагоддзяў таму назад. Але яны і сёння вельмі актуальныя. Няхай ніхто не плача аб сваіх грахах. Прабачэнне заззяла з гроба. Няхай ніхто не баіцца беднасці і убоства. Наступіла агульнае царство. Няхай ніхто не баіцца смерці. Збавіла нас смерць Христова. Ну а сёння мы віншуем усіх з гэтым вялікім святам. Віншуем усіх, хто святкуе свята сёння, наших братоў праваслаўных, якія будуць святкаваць праз тыдзень. Жадаем здароўя, дабрабыту. Для ўсіх веруючых Вялікдзень – сімвал вечнага жыцця, перамогі добра і справядлівасці. Па традыцыі, пачынаючы з гэтага дня, вернікі будуць прывітаць адзін аднаго словамі аб тым, што адбыўся цуд і Христос уваскрэс з мёртвых. Уваскрэсенне Христова – асновай вянец хрысціянскай веры. Ужо больш за 2000 годдзі радасная вестка аб уваскрэсенні Сына Божага пераконвае свет у перамозе жыцця над смерцю і дае надзею на вечнае жыццё. Вернікі ўсхваляюць Хрыста, які паказаў сваім жыццём прыклад веры, а смерцю і воскресением скупил грехи человечества. Пусть эта радость переникает нашу жизнь, в наших семьях, на работе, везде, где мы будем пребывать в ближайшее и дальнейшее время. Также радости, здоровья, счастья всем. Пусть эти праздники наполняют нас радостью, и эти встречи, которые будут в ближайших днях в наших семьях, пусть поддерживают эту радость для всех. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Аллилуйя! Юрий Печур, Сергей Матвійчук, телерадіокомпанія «Брест».